Вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Прывітанне, мяне зовут Дмитрий, і зараз я хочу прадставіць сваю цудоўную каманду. Анастасія, таксама цудоўнае супадзенне Анастасія, Андрэй і Паліна. Я спадзяюся, што наша гульня будзе вельмі цікавай у такім составе, і мы прадставім усе свае веды ў клубе. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Педагога можна назваць яшчэ і так. Па-руску – век, а па-беларуску – Устаўце патрэбнае слова ва устойлівае спалучэнне і нашым і. Сугучнасць у канцы вершаваных радкоў гэта. Жанчына ў дачыненні да мужчыны, які знаходзіцца з ёй у шлюбе, гэта. Хто напісаў аповесць Міколка Паравоз? Пара года, калі адзначаецца Дзень незалежнасці Беларусі, гэта. Так называецца найбуйнейшая з еўрапейскіх балотных тэрыторый. Як у Беларусі ў 9-13 стагоддзях называўся сход, на якім вырашаліся найважнейшыя пытанні гарадскога і дзяржаўнага жыцця. У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Частка слова паміж коранем і канчаткам. Па-руску – прятаць, па-беларуску – сталіца роду Радзівілаў. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Мяне зовут Андрэй,
У мяне 70 балаў, таму я выбіраю катэгорыю гісторыі і гуляць буду трэцім. Меня зовут Дмитрий, я выбираю категорию «Культура», гулять буду другим. Мяне завуць Паліна, я выбіраю катэгорыю мова і я гуляю першая. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Паліна, накіроўваецца ў вялікую студыю, а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за ходам гульні, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Паліна, я рада вітаць вас у гэтай студыі. І я. Паліна, вось вам дасталася мова. Вы не мелі магчымасці выбіраць. А калі б выбіралі, то якую катэгорыю абралі б? Гісторыя, культура ці мова? Я б абрала культура, бо гэта бліжа. Всё. Вам бліжэй. Але ж беларускую мову вы вывучалі. Да. Хвалюецеся? Да. Моя задача зрабіць усё, каб вы не хваляваліся, каб вы змаглі знайсці правільныя адказы, як і астатнія гульцы. І памятайце, што падказку каманды, адну падказку вы маеце. Першае пытанне для вас. Увага! Яны, свае, чые-небудзь. Часціну мовы назавіце. І варыянты. Гэта займеннікі, гэта прыслоўі ці прыметнікі. Я выберу займеннік. І гэта не прыслоўе? Нет. Вось глядзіце. Свае. Якія? Можа, гэта прыметнік? Нет. Канчатковы ваш адказ. Займеннік. Ну што ж, займеннік – гэта самастойная часціна мовы, якая указвае на прадмет, прымету, якасць ці прычыну, але не называе іх. Вы правільна адказалі, гэта правільны адказ. Я не бачу радасці на вашым твары. Вось цяпер заўважыла, цудоўна. Якім словам з прапанаваных абазначым струнны смычковы інструмент? Акарына, жырандоля ці басетля? Вельмі цікавы вопрос. Так. А увогуле, якія струнныя смычковыя інструменты вы ведаеце? Можете па-руску іх называць ці па-беларуску? Скрипка. Скрипка, так, яшчэ. А вось вялікая такая. Вот, вспоминаю. Виолончель. Виолончель. И откажу басетля. Жырандоля – гэта фігурны падсвечнік. Гэта сапраўды не музычны інструмент. Акарына ці басетля? Вы далі адказ басетля. І гэта правільны адказ. Малайчына. Цудоўна. Паліна, добрае дзіця. І я яшчэ раз хочу нагадаць вам пра тое, што ў вас ёсць падказка вашай каманды. Гульцы напагатове, яны чуюць, бачаць, як мы гуляем у вялікай студыі і заўсёды гатовы аказаць вам дапамогу. Трэцяе пытанне. У якім з гэтых слоў націск падае не на другі склад? Словы перад вами. Па зразумелых прычынах я не буду іх агучваць. Паспрабуйце агучыць вы іх. Крыху. Ці крыху. Крапіва. І акунь. Так. Усё-таки я решу, что крыху. Ну вот крапіва я ведаю, что на А. І гэта будет трэці склад. Акунь гэта другі склад. Я адкажу крапіва. Усё ж таки крапіва. Да. Сапраўды. У назве рыбы, якая плавае толькі ў чыстай вадзе, акунь.
на другі склад. А вось крыху ці крыху, вось тут пытанне. І крапіва ці крапіва. Шмат хто робіць памылку, калі ставіць націск у слове, у першым слове. Правільны націск. Крыху на другі склад. І вы правільна адказалі. Крапіва. Малайчына. Наступнае пытанне. Якое слово не з'яўляецца сінонімам для двух іншых? Талака, факел і паходня. Факел, да, знайомо. Походня, что-то слышала. Факел, походня, талака. Дарэчы, можна ж спытаць у каманды, а чаму вы не хочаце гэты шанс выкарыстаць? Да, я паспрабую спытаць у каманды, бо я не знаю адказа на гэта пытанне. Ну што ж, добра. Шаноўныя гульцы, ці гатовы вы аказаць дапамогу Паліне? Так. Ну, добра. Тактика завалить игрока. Интересно. Дзякуй вялікі. Паліна, ну што ж, усе гульцы сказалі, што гэта варыянт Б. Факел. Усё ж такі я паслушаю сваю каманду і выберу адказ факел. Вось вы хацелі ведаць, што значыць слова талака. Талака – гэта беларускае слова. Гэта слова, якое мае некалькі значэнняў. Адно з іх – гэта вялікая група людзей, талака. Вось талакою можна штосьці рабіць. А другое – гэта калектыўная праца. Цяпер вы ведаеце, што такое талака. Зараз я вам скажу, што такое паходня. Светач, факел, паходня. Гэта адно і тое ж. Гэта словы, сінонімы. Вы адказалі неправільна. Правільны адказ – талака. Ну што ж, нічога страшнага. Наступнае пытанне, 5. У якім з гэтых слоў прапушчана літара? Словы перад вамі. Першае слово капусны, другое грамадства і трэцяе ціснуць. Ціснуць нічога. Застаецца капусна і грамадства. Грамадство. Но я четко слышу букву «Д». А капустное я бы без буквы оставила. Ваш адказ. Грамадство. І робіць правільна. Таму што толькі ў гэтым слове прапушчана літара. Капусны, ціснуць напісаны поўнасцю і правільна. Малайчына. Ну што ж, апошняе пытанне. У якім словазлучэнні ужыта памылковая форма займенніка? І я прачытаю гэтыя словазлучэнні. Думаць пра сябе, дапамагчы цябе, сказаць сабе. Думаць пра сябе, сказаць сабе, дапамагчы цябе. Тогда я выберу адказ «дапамагчы цябе». На вашу думку, гэта памылковая форма. А як правільна будзе? Дапамагчы табе? Гэта вы пытаецеся ў мяне? Гэта я разважаю. Зразумела. Ну, давайте адказ. Давайте, памылковая форма займенніка «дапамагчы цябе». Добра, дзякуй. Ну, даволі часта мы сустракаем памылкі у такога рода словазлучэннях. Блытаюць формы сабе і сябе, табе і цябе. І гэтае пытанне не такое простае. І вы адказалі правільна. Дапамагчы табе. Правільна сказаць, а вось памылковая форма дапамагчы цябе. У вас ёсць 50 балаў, і вы прэтэндэнт на перамогу. Але вы можаце прымножыць свае балы. Хочу. Што для гэтага трэба? Паставіць на кон
усе свае балы ці іх частку, пэўную частку. Я вам задам пытанне, але яно будзе з іншай катэгорыі і не будзе мець адказаў. Адкажце правільна, балы вашы. Колькі балаў ставіце на кон? Поставлю 10. Добра, гатовы? Да. Пытанне. Назовіце вядомага беларускага музыканта апошняй чвэрці 20-га, пачатку 21-га стагоддзя, мастацкага кіраўніка музычнага калектыву «Песняры». Зараз даже представила музыканта, но не ведаю, как зовут. Вы не памятаеце, як яго завуць? Да. 3, 2, 1. Паліна, трэба даваць адказ. Не ведаю. Гэта Уладзімір Мулявін. Чулі гэтае імя? Конечно. Вельмі шкада, аднак у вас застаецца 40 балаў. І гэта даволі такая сур'ёзная сума, з якой можна прэтэндаваць на перамогу. Я вас віншую, дзякую вам за гульню. Дякую. Спадзяюся, вам было цікава. Цікава. Дмітрый, я вітаю вас у вялікай студыі. Скажыце, калі ласка, вось калі вы знаходзіліся там разам з камандай, як вам падалася гульня Паліны? Гульня Паліны вельмі адказная падалася, такая цікавая. Яна падыходзіла да пытанняў і адказаў вельмі сумленна. Дмітрий, скажите, калі ласка, вось вы абралі катэгорыю культура. А чаму культура? Тут усё лагічна, таму што я працую ў культуры і з'яўляюся супрацоўнікам гарадскога цэнтра культуры. Ну, зразумела, чаму культура. Так. Дмітрий, у вас будзе 6 пытанняў. Вы зможаце ўзяць дапамогу каманды, калі яна спатрэбіцца, усяго 1 раз. Першае пытанне для вас. Увага. Назовіце старажытны народны абрад выклікання дажджу, які да сённяшняга дня практыкуецца на Гомельшчыне, Заходняй Браншчыне і Чарнігаўшчыне. І 3 варыянты. Пахаванне стралы, жаніцьба цярэшкі і гуканне вясны. Пахаванне стралы гэта, вядома, іншы абрад, чым выкліканне дажджу. Жаніцьба цярэшкі, зразумела, што гэта, мабыць, адносіцца да вясельных абрадаў. Спадзяюся на сваю інтуіцыю і, вядома, бліжэй да дажджу, да выклікання дажджу, гэта будзе гуканне вясны. Жаніцьба цярэшкі – гэта беларускі народны абрад для нежанатай моладзі. Гэта такая рэпетыцыя вясельнага абраду. Вы адразу гэта адчулі. Застаецца пахаванне стралы і гуканне вясны. Ну, ўсё ж такі гуканне вясны бліжэй, на мой погляд. Абрад пахавання стралы ўзнік у глыбокай старажытнасці. Быў, верагодна, прысвечаны Перуну. Абрад унесены ў спіс нематэрыяльнай гісторыка-культурнай спадчыны Беларусі. І менавіта гэты абрад з'яўляецца абрадам выклікання дажджу. Усё бывае. Дмітрий, першы блін комам, бывае, ўсё нармалёва, ідзем далей. Перад вами зараз з'явіцца карціна Михаіла Філіповіча. Разгледзьце яе, калі ласка, і скажыце, як называецца традыцыйны галаўны ўбор замужніх беларускіх жанчын? Каптур, намітка ці хуста? Цяжкае пытанне. Я хочу нагадаць, у вас ёсць, па-першае, падказка вашай каманды, а па-другое, у вас ёсць 3 варыянты, сярод якіх 1 правільны. Тут я, напэўна, звярнуся да сваёй каманды за дапамогай. Шаноўная каманда, вы нас бачыце, чуеце? Чуем. Дмітрыю патрэбна ваша дапамога. Так оно одно и то же. А как различить получается? Это польский.
Каптур вырашила команда. Угу. Так. А у вас якая версія была? У мяне была версія хуста. Так. Трэці варыянт. Маю давер да маёй каманды і таму прымаю адказ А. Намітка – гэта абавязковы элемент традыцыйнага жаночага касцюма не толькі беларусаў, але і украінцаў і літоўцаў. Жанчыны карысталіся наміткай аж да пачатку 20-го стагоддзя. Вось той галаўны ўбор, які вы бачыце на карціне, гэта намітка. Першыя пытанні цяжкія. Дмітрый, я спадзяюся, што наступныя прынясуць вам абавязкова балы. Я таксама. І зноў, угледзьцеся ў гэтую карціну. На малюнках якога мастака 19-го стагоддзя мы можам убачыць і Нясвіжскі, і Мірскі замак. І вось гэты малюнак таксама малюнак гэтага мастака. Гэта Валенцій Ваньковіч, гэта Іван Хруцкі ці Наполеон Орда. Наполеон Орда – это вядомы наш класік жывапісу і гравюрыст, наколькі я помню. Поэтому я склоняюся больш к Наполеону Орде. Мой адказ Наполеон Орда, тому што ўсё ж таки я памятаю, я падкрэслю цэлы шэраг такіх гравюр і карцін гэтага мастака. Валенцій Ваньковіч пісаў партрэты. А вось Іван Хруцкі часцей пісаў нацюрморты. Вы не памыліліся. Наполеон Орда – правільны адказ. Дзякуй вам за ваш адказ і за вашы веды. Дзякуй. Дмітрый, наступнае пытанне. За які драматычны твор студэнты Пецярбурга падаравалі Янку Купалу гадзіннік? І тры назвы, тры купалавы назвы. Паўлінка, тутэйшае і раскіданае гняздо. Паўлінка – гэта самая вядомая пастаноўка Купалы, на якой ён асабіста прысутнічаў, гэта я помню, на прэм'еры. Тутэйшае і раскіданае гняздо я помню не зусім. Ад сэрца і душы также адказы можна даваць. Таму лічу, што, напэўна, гэта пасля Паўлінкі яны падаравалі. Я хочу сказаць, што вось гэты факт, гэта дзея, падарунак, адбыўся тады, калі Янка Купала вучыўся у Пецярбургу на вячэрніх курсах Чарняева. Беларускія студэнты, якія вучыліся ў Пецярбургу, яны ж не проста гадзіннік падаравалі, а на ім была гравіроўка. Бацьку Паўлінкі ад беларускіх студэнтаў. Дмітрый, вы правільна адказалі. Дзякую. Малайчына, цудоўна. Наступнае пытанне. У якім годзе культура бортніцтва Беларусі увайшла ў рэпрэзентатыўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО? І тры даты. 2020 год, 2010 і 2000 год. Дакладна яшчэ аб'екты не ўводзіліся ў спадчыну ЮНЕСКО, мабыць, у 2000 годзе. Гэта ранавата. Калі вы разважаеце так, то на вашу думку гэта можа быць 2010 і 2020. Либо так. Я выберу 2010. 2010 год. Ну што ж, культура бортніцтва Беларусі і Польшчы сапраўды пад абаронай ЮНЕСКО. З 17 снежня 2020 года. Дмітрый, вы памыліліся. Правільны адказ 2020 год. То есть зусім нядаўна. Зусім нядаўна, зусім. Наступнае пытанне. Цешыцца явар з калінаю, скінуўшы зімнія чары.
хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Пятрусь Броўка, Ніл Гілевіч ці Янка Купала? Но штосьці мне падказвае, што шэпчуцца явар з калінаю, гэта такі матыў купалаўскі. Усё ж такі. У яго былі такія вобразы дрэў. Цешыцца явар з калінаю, скінуўшы зімнія чары. Гэта радкі не Ніла Гілевіча. І не Петруся Броўкі. Гэта сапраўды Янка Купала. Малайчына, цудоўна, цудоўны Дзякую. адказ. Дмітрый, у вас 30 балаў. І можна колькасць вашых балаў прымножыць. Што трэба зрабіць? Паставіць на кон пэўную колькасць балаў, ці ўсе, і адказаць на пытанне з іншай катэгорыі. І пытанне гэта не мае варыянтаў адказаў. Як зробіце вы? Я, мабыць, яшчэ больш рызыкоўна паступлю, чым Паліна, і пастаўлю ўсе свае балы 30. 30 балаў ставіць Дмітрый на кон. Ну што ж, пытанне ў вас будзе з катэгорыі мова. Як называецца дзіця у слана? І варыянтаў няма. У коткі каценя. У слона, таким алгарытмам ідучы, так, сланя, магчыма. Шкада. Дзіма, вось калі б вы да слова сланя дадабавілі яшчэ ня, і атрымалася сланяня, дык вось гэта быў бы правільны адказ. Зразумела, ну. Дзякуй вам вялікі, вы малайчына. З вамі было цікава. Андрэй, я рада вітаць вас у гэтай студыі. Я таксама рад вас вітаць. Як вы ацэньваеце гульню Дмітрыя і Паліны, вашых сяброў? Мне вельмі спадабалася іх гульня. Пытанні былі цяжкія, але гэтыя гульцы знаходзілі правільныя словы. А як будзеце гуляць вы? Як вам падаецца, лёгка вам будзе ці не? Спадзяюся, што я адкажу на больш, чым 3 пытанні. Скажыце, калі ласка, кім вы працавалі ў сваім жыцці? У сваім жыцці я працаваў настаўнікам пачатковых класаў, а зараз я працую на радыё. Зразумела. У школе вам падабалася і чаму? Мне падабалася ў школе, таму што мне было вельмі радасна працаваць з дзецьмі, кожны дзень атрымоўваць веды ад іх. І шчырыя эмоцыі, пэўна, праўда? Конечно. Андрэй, але я ведаю, што вы яшчэ атрымліваеце дадатковую адукацыю. Так. Гэта якая адукацыя? Я буду гісторыкам. Дзякуй, Андрэй. Ну што, першае пытанне для вас. Зараз перад вами з'явіцца карціна. Карціна мастака Валянціна Волкава. Якой гістарычнай падзеі прысвечана гэтая карціна? Вызваленне Мінска 3 ліпеня 1944 года, дзень перамогі 9 мая 1945 года ці вызваленчы паход Чырвонай арміі 1939 год. Я дакладна ведаю гэтую карціну, бо я сам гісторык, і я адкажу, што вось ты чалавек, які на танке, гэта сяржант Фролікаў, гэта адказ А, вызваленне Мінска 3 ліпеня 1944 года. Так, цікавы адказ. І акрамя 3 слоў я больш нічога не скажу. Гэта правільны адказ. Малайчына. Наступнае пытанне. Як нашы продкі называлі буйных гандляроў, асновай прадпрымальніцкай дзейнасці якіх быў замежны гандаль? Гэта госці, прасолы ці саматужнікі? Я лічу, што гэта не могуць быць саматужнікі, моя інтуіцыя падказвае, бо гэта такая прыстаўка «сама», так? Што яны самі робяць, але гэта замежны гандаль. Госці,
Я не адкажу, таму што госці насамрэч гэта тыя, хто прыходзіць, так? Прыязджаюць, але, на мою думку, гэта яны ніяк не звязаны з гандлем. Але штосьці такое пра солы мне падказвае звярнуць увагу на гэтае слова. Таму я і выберу варыянт Б пра солы. Саматужнікамі называлі людзей, якія працавалі на сябе. Гэта рамеснікі. А вось слова госці і прасолы. Дык вось, Андрэй, адказ пра солы неправільны, таму што прасолы гэта аптовыя скупшчыкі жывёлы і розных харчоў. Зразумела. Яны скупалі мяса, рыбу, салілі, а потым перапрадавалі. А вось госці – гэта тыя, якія ездзяць па шляхах, дарогах, гасцінцах. І яны буйныя гандляры. Зразумела. Андрэй, я вас падтрымліваю і рыхтую наступнае пытанне. Паглядзіце, калі ласка, на гэтыя выявы. І адкажыце, пад якой лічбай знаходзіцца герб Брэсцкай вобласці? Я геральдыку не так добра ведаю, таму звярнуся да сваіх сяброў. Яны бачаць 3 варыянты. Сярод гэтых варыянтаў, каб вы ведалі, ёсць герб Брэсцкай вобласці, ёсць герб Гродзенскай вобласці і ёсць герб Гродзенскай губерні. Падкажыце, калі ласка, шаноўная каманда Андрэю, пад якой лічбай герб Брэсцкай вобласці? Вялікі дзякуй за падказку. Андрэй, ты задаволены падказкай каманды? Усе адказалі табе, што пад лічбай 3 знаходзіцца герб Брэсцкай вобласці. Так, на мою думку, таксама быў гэты варыянт, але я вырашыў спытаць сваіх сяброў. Справа ў тым, што на кожным гербе ёсць выява зубра. Вы сказалі, што гэта лічба 3. Герб Брэсцкай вобласці. І вы адказалі правільна. Вы малайчына. Справа ў тым, што у Брэсцкай вобласці знаходзіцца Белавежская пушча, якую насялялі і насяляюць зубры. Але раней Белавежская пушча адносілася да Гродзенскай губерніі, і таму і на яе гербе знаходзіцца выява зубра. А пераемніцай Гродзенскай губерніі стала Гродзенская вобласць, таму і яна захавала гэтую выяву. Зразумела. Вы адказалі правільна, малайчына. Наступнае пытанне. Андрэй, якім годам датуецца першае летапіснае ўпамінанне пра Полацк? Я ўжо... Да? Можна? Нават варыянты не паглядзіце. Канешне. У мяне ёсць цікавая песня ў галаве. Год 862 ад нараджэння Хрыстова, пра Полацк першае летапіснае слова. Я гэтыя радкі вельмі добра ведаю. Ну, што мне сказаць? Варыянты былі такія. 988. Хрышэнне. Так. 862, пра які вы праспявалі, і 1012 год. Вы правільна адказалі. 862 год. Год першага ўпамінання пра Полацк. Вы малайчына. 5-е пытанне. Андрэй, скажыце, калі ласка, якая з названых краін не мяжуе з Беларуссю? Латвія, Эстонія, Літва. І зноў у мяне ёсць цікавы адказ, гэта верш. Мяжуй з Польшай, Украінай, Расіяй, Латвіяй, Літвой, твая радзімая айчына, зямля твая і гонар твой. У гэтым радзе я не пачуў Эстонію, таму яна і не мяжуе з Беларусю. Паэтычныя адказы дае наш Андрэй, і я зноў яго віншую, малайчына. Апошняе пытанне. Вось так хутка мы дабраліся да 6-га. Якім рэлігійным святам
традыцыйна завяршаўся калядны перыяд у беларусаў. І 3 варыянты: нараджэнне Хрыстова, абразанне Гасподне ці вадохрышча. Нараджэнне Хрыстова адзначаецца раней, чым каляды. А абразанне Гасподне, на жаль, я не чуў пра гэтае свята. Я крыху раўнавагу унясу у ваш адказ. Абразанне Гасподня – гэта якраз той стары Новы год. Вадохрышча. Для мяне, як перакладаецца як крещенне, я лічу, што ўсё ж такі гэта варыянт Б. Абразанне Гасподня. Калядны перыяд, які суправаджаўся шырокімі народнымі гуляннямі, ён пачынаўся святам нараджэння Хрыстова, а заканчваўся вадохрышчам, якое адзначаецца 19 студзеня па новым стылі. Вось тут вы неправільна адказалі. Андрэй, у вас ёсць 40 балаў. Я вас віншую, вы малайчына. Вы шмат ведаеце, вы цудоўна чытаеце вершы, магчыма, і свае. Я вам прапаную прымножыць гэтую вашу суму. Рызыкую. Так, вы рызыкуеце. Колькі балаў вы ставіце на кон? А ўсе ставім. Люблю тых, хто рызыкуе. Андрэй, пытанне такое. Назва якой расліны паўтарылася ў назве народнага танца песні? Адзінае, што мне ў голову прыходзіць, гэта Васілёк. То у нас ёсць якія танцы? Крыжачок, полька, Таўкачыкі, таўкачыкі. лявоніха. А вы танцавалі ў дзяцінстве? Я ў каледжы танцаваў. Ну дык вось. Можа, і танцавалі гэты танец? А будзе лявоніха. Лявоніха. Дык пачакайце. Назва якой расліны паўтарылася ў назве беларускага народнага танца песні? Лявоніха – гэта ж жонка Лявона. Тут няма назвы расліны. Вспоминаю все танцы. Так, это такие. Так. Бульба. Андрей, гэта неверагодна! Гэта неверагодна! Гарні бульбу з печы, ў торбачку ды на плечы. Я вспомнил, что есть яшчэ танец бульба. Цудоўная гульня, вы задаволены? Вельмі. Я вас віншую. Што б вы хацелі сказаць гледачам? Каб яны вывучалі нашу родную мову, цікавіліся нашай культурай і, канешне, шанавалі гісторыю. Гэта наша незалежнасць, гэта нашы традыцыі, гэта наша жыццё. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а падарунак сёння забірае Андрэй. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Складзіце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.